У аснове духовнай часткі рэпертуара капелы «Дзяніца» праваслаўныя спевы, але гэта не перашкаджае калектыву выступаць у касцёле. Тут добра разумеюць, што сапраўднае мастацтва не ведае межаў і ўжо каторы раз прадастаўляюць хору пад кіраўніцтвам Мікалая Казлова пляцоўку для выступлення ў храме, які, дарэчы, адрозніваецца сваёй асаблівай чыстай акустыкай. Але на гэты раз і місія канцэрту была асаблівая. Ён ладзіўся ў падтрымку дзяцей сірот-інвалідаў, тых, хто жыве толькі з дапамогай валанцёраў і сясцёр міласэрнасці дабрачыннай католической миссии. Я потрясен. Через два года, когда я работаю, служу в Гомер, я вижу, как они развиваются. Очень сильно процесс воспитания идет вперед. Я потрясен и очень доволен, что это важно дальше заниматься этими детьми. Они испытывают любовь. Некалькі гадоў таму намаганнямі дабрачыннай каталіцкай місіі «Карытас міласэрнасць» пры падтрымцы мясцовых уладаў у абласным цэнтры была створана дзіцячая вёска. Зараз у ёй пражывае 60 дзяцей сірот з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Далёка не ўсе з іх былі здольныя асабіста наведаць канцэрт, прысутнічала толькі некалькі дзяцей. Але хочацца верыць, што яны ў гэты вечар на адлегласці адчулі энергетыку харавой музыкі і цеплыню удзячных сэрцаў дарослых слухачоў. У выкананні «Дзяніцы», як заўсёды, прагучалі творы розных жанраў: духоўныя і класічныя спевы западных і рускіх кампазітараў, асобныя блокі былі аддадзены свецкай і народнай музыцы. Яркімі момантамі выступлення сталі сольныя нумары. Мы тоже после того концерта испытали любовь, красоту. Мы тоже она помогла особенно каждому из нас. Я видел, как люди очень внимательно слушали эту музыку, эти слова. И это слова, так как тоже слова молитвы. И тоже музыка исполняет эту свою роль. И сегодня я вижу, что это очень доволен, благодарен за то, что за это событие, за этот концерт. Надо помогать, надо заниматься благотворительностью. Ну, пусть молодежь тоже поучится и посмотрит, как это, что это и что происходит, как происходят эти мероприятия. Но я считаю, что сегодня коллектив выступил очень, как говорят, благоговейно. І я считаю, что мы сегодня хорошо сделали свою миссию. Пасля канцэрту публіка ахвотна ахвяравала на дапамогу выхаванцам дзіцячай вёскі. Сабраныя сродкі пайшлі на набыццё неабходных рэчаў для дзетак. А кожны з прысутных стаў гэты вечар больш спагадлівым і добрым. Сергей Нігеревіч, Дмітрий Радзянка, Телерадыёкампанія Гомель.